У Беларуси собираются переглядеть криминальный кодекс и провести амнистию. Такое доручение силовикам дал сегодня Лукашенко. Что конкретно собираются менять, а так само кого будут вызволять с турмов? Про это пойдет сегодня размова у нашем эфире. Меня зовут Дмитрий Гурневич. И моя сегодняшняя гостья Мария Колесова-Гудзіліна, президентка Белорусской ассоциации адвокатов права человека. Привитание, Мария. Привитание. Мария, давайте спочатку поглядим и вы, и наши глядачи, и я так само. Невеличкую цитату урывок с нарады у Лукашенко, где он говорил про необходимость измены в криминальный кодекс, а позднее вернемся в эту студию. По моему поручению администрации президента проанализирован ряд статей Уголовного кодекса и их реализация. Возникают вопросы в связи с этим посмотреть на процесс, кого мы задерживаем, кого осуждаем, соответствуют ли назначенные меры наказания тяжести преступлений и той опасности, которую представляют эти люди для общества. Конкретно по-народному скажу, нам быть более осторожными при вынесении наказаний, особенно в суде. Лукашенко сегодня говорил про необходимость измены у криминальный кодекс, мовляв про то, что для белоруса покарание уже то, что он приходит в этот суд, стоит там перед судом. Мовляв, треба нек знайсти баланс помеж покаранием и вот с тем злочинством, какое он учинил. Давайте спочатку поговорим. Мария, ці вам ведомо конкретно, про какие измены может идти говорка? Это закручивание гаек, раскручивание гаек? Ведаць, што ў крымінальны кодэкс зараз уносяцца змены кожны год. Але я неяк выпала тое, што 8 студзеня Лукашэнка падпісаў новы закон, які таксама ўносіць змены ў крымінальны кодэкс і іншыя кодэксы. Што будзе далей, я не ведаю, але вось па новаму закону таксама ёсць цікавыя рэчы. З тых заяў, якія мы чулі, вось зараз глядзелі відэа, і тое, што пісаў Верховны суд, напэўна, мы не ведаем дасканала, што там будзе, але там кажуць пра нейкія артыкулы, якія не цяжкія артыкулы, там будзе змена нейкіх альтэрнатыўныя, не ведаю, што будзе не пазбаўленне волі, а нешта іншае. Што будзе насамрэч, я не ведаю. Я ведаю, што туды можа быць трапіць, напэўна, што-то пра прэзідэнта. Калі мы там пра крыўду прэзідэнта кажам, напэўна, што-то за данаты. Але калі мы не бачым тэкст, гэта ўсё ж такі толькі такая, ну, я не гадаю на гушчы, на нейкай кафейнай, таму я магу казаць, што новы закон таксама, які ўнёс змены, якія цікавыя таксама, яны больш цікавей, чым тое, што яны кажуць, што будзе. На што вы звяртаеце ўвагу ў тых зменах перш за ўсё, што вас як спецыяліста зацікавіла там? Ведаеце, што самае цікавае, гэта прымусовае лячэнне педафілаў. Экспертыза наяўнасці альбо адсутнасці педафіліі. Гэта новая тэма. Якія будуць меры для так званых педафілаў, я не ведаю. Гэта што будзе? Хімічная нейкая кастрацыя? Што гэта будзе такое? Я не ведаю. Але яны гэта ўсё прапісалі ў новым законе, гэта ёсць. Таксама цікава, што там у гэтых зменах ёсць нормы, напрыклад, у якіх трэба жыць, калі ты адбываеш тэрмін, так званую хімію, калі едзеш у паселенне, ну, дакладней так сказаць, там 3 метра на аднаго чалавека, напэўна, быць, і трэба там плаціць. Потым там цікавая рэч, што раней у штрафны ізалятар змяшчалі толькі на 10 сутак за раз,
Але по новому закону будуць змяшчаць до 15 суток. Гэта таксама вельмі важная штука. І, напрыклад, магчымасць змяняць свидания на телефонные звонки, ну и так далее. Ну, там шмат чего цікавого, такого бытового, например, якое важно для семей политичных зневоленных, перш за все. И треба звернуть увагу, что ранее, коли, ну вот, глядите, можно было сместить у ШИЗА там три раза было бы по 10, так? А зараз два раза, и вось тебе 30 суток за пар. Потом яны там пишут об тем, як проживают мати с детьми. Но самое цікавое у гэтых кодексах, ведаете что, якая тенденция? Что яны изменяют, были формулировки законодавства Республики Беларусь. І зараз змены, ну, паводле якіх толькі ёсць назва законодаўства. Яны выкрэсліваюць назву Республіка Беларусь. Навошта яны гэта робяць, я не ведаю. Ну, вось, неяк так. Дарэчы, Марія, таксама пра іхныя матывы. А адкуль, на вашу думку, ўвогуле такая неабходнасць узнікла мяняць? Бо крымінальны кодэкс мянялі ў 19-м годзе, пазнейшы пасля выбараў там уносілі пэўныя папраўкі, которые лічацца экспертамі палітычнай. І вось зараз зноў, што гэта для гэтай улады, для гэтага рэжыму прынцыпова мяняе? Я лічу, што прынцыпова мяняе. Ну, ведаеце, што гэта ўсё ж такі некія там, куды ж цяжэй можа быць, можа. Можа быць цяжэй, і я лічу, што калі даже новы будзе закон, напэўна, гэта альтэрнатыва будзе не нашмат лепшая, таму што я не ведаю, як будзе, ну, потым гэта працаваць, але будзе, ну, не вельмі добра будзе гэта працаваць для палітычных зняволеных перш за ўсё. Таму што мы не ведаем, як будзе там па працэсу, якія ўмовы ўтрымання і гэтак далей. Таму што ўсё, што яны змяняюць, гэта ставіць больш горшае палажэнне нейкае. Але вось, калі вы паслухаеце тое, што ён кажа там пра амністію, вось гэта тоже цікава. Не только ж криминального кодекса касается нового, а так само амнистии. Мы повинны глядеть. Так, мы еще поговорим зараз про амнистию. Я еще хотел про криминальный кодекс одно питание докладно. Лукашенко сегодня так само говорил про практичную профилактику. Не просто позвать человека и пальцем возле носа потрясти, предупредить его, а заниматься практической профилактикой, чтобы люди понимали, что любое преступление, правонарушение неизбежно повлечет за собой соответствующее наказание. Как вы это разумеете? Что это может вот изменяться в практике для жизни людей? Ведаеце, што так само цікава, што ў новым законе, які вось 8 студзеня падпісалі, апублікавалі 9-го, цікава, што там пра прэвентыўны нагляд пішуць, што там будзе прэвентыўны нагляд для ўсіх да момента сняцця судзімасці, так называемай, да якога гэта шмат часу. І гэты прэвентыўны нагляд, гэта таксама нечым падобнае на хатнюю хімію. Таму што трэба хадзіць там у міліцыю, там адзначацца і гэтак далей. Нельга выязджаць будзе за тэрыторыю Беларусі, такія меры могуць быць. І гэтак далей. Гэта зараз ёсць уже ў законе. І некія беседы. Цікава таксама, што вось, напрыклад, про тое пытанне, якое вы задаёце, там ёсць у гэтым законе, напрыклад, ёсць там у ПК, напэўна, так, ёсць пункт про тое, што псіхалагічная дапамога тым, хто адбывае тэрмін. Раней было гэта з сагласія, калі зняволены казаў, так, мне патрэбна псіхалагічная дапамога, зараз такога дазвола ніякага не трэба. Усё без дазвола, усе павінны атрымліваць псіхалагічную дапамогу. Навошта? Не ведаю. Што будуць рабіць з тых людзей, якія трапляюць да гэтай дапамогі, таксама я не ведаю. Ну, нічога там хорошага сказаць пра гэта, напэўна, не, ну,
Мені цікавить, от, підсумовуючи гэты блок конкретно, все-таки, на вашу думку, гэтыя змены хутчэй у бок некай радикалізацыі гэтых правілаў, ці некай пэўнай лібералізацыі, бо Лукашенко гаворыць про тое, што чалавека не трэба караць, трэба пагаварыць, але вы кажаце пра трошкі зусім іншае ў практыцы. Ну, глядзіце, зараз мы маем то, што маем. Тое, што ён кажа, не... Ну, мы ведаем, што яно рэчаіснасці не адпавядае. Калі будзе нешта мяккае, я скажу, окей, добры закон, мякка, там нешта ставіцца да палідзняволеных, да любых зняволеных і гэтак далей. Але зараз такі абставіны, што ну, гэта радыкалізацыя, напэўна, так і ёсць. Але тое, што яны кажуць, ну... Калі не будзе напісана на бумагі, то я не... Ну, напэўна, тут не аб чым тут увогуле размаўляць, калі не будзе гэта напісана, і ты не маеш там магчымасці неяк прачытаць гэта і гэтак далей. Вось. Зараз ще паглядзім яшчэ невялікае відэа пра тое, што яны кажуць. Ну, мы мусім это глядзець, таму што ад гэтых людзей ўсё ж такі залежыць лёс мільёнаў беларусаў. То, што сёння Лукашэнка гаварыў пра амністыю. И если мы примем положительное решение, то с учетом особенностей даты амнистия должна иметь отличие. Надо будет более внимательно посмотреть на женщин и детей, и на женщин с детьми. Другие категории осужденных. Надо подойти к вопросу амнистии нетрадиционно. Лукашенко сказал про иншую, чем заусёды амнистию. Что, на вашу думку, это значит? Ну, давайте перш за ўсё мы скажам, што амністыя, якая была ў 22-м годзе, якую ён падпісаў у 22-м, яна пачала працаваць у 23-м, так? Гэта была першая амністыя, якая была пасля 20-го года, напэўна, так. І зараз у нас наступны крок. Што ж гэта будзе такое? Я не ведаю, але тое, што ён кажа, гэта нешта, ну, тыповае. Пра жанчын і дзяцей раней было таксама у амністыях іншых гадоў, пра людзей з інваліднасцю. Я не ведаю, які іншы падыход тут ён мае на ўвазе. Може, там, я видела там на відосі, моя преподавательница адміністраційного права сидить, Чуприс. Так во, може, яна нешта прикольне придумає. Для того, каб было нешта цікавае, такая там дата і так далі. Може, будзе вызваляць некага, але ведаеце, што калі даже напішуць пра тых, каго амністуюць, напэўна, гэта не будзе касацца тых, хто атрымаў вялікія тэрміны. Напрыклад, там Ціхановскі і Бабаріка і іншыя. Але вот, напрыклад, калі мы кажам пра маці і пра маці з дзецьмі, будзе гэта каснецца ли гэта Шарэнды Панасюк, вось цікава, Паліны Шарэнды Панасюк. Або, напрыклад, Вольгі Залатар. Ну, напэўна, так, але ведаеце, што тут ёсць мы не ведаем, што будзе напісана, гэта так трэба, каб было гэта ў законе, і мы гэта паглядзелі. Якой цікавы падыход? Ну, напэўна, нейкі гуманітарны спіс павінен быць, каго вызваляць, перш за ўсё. У нас шмат палідзняволеных і зняволеных, якія маюць хваробы хранічныя. І ведаеце, што у нас же не толькі ёсць палітычныя зняволеныя, але ёсць і палітычныя зняволеныя, якія маюць артыкулы не палітычныя. Напрыклад, 328, эканамічныя артыкулы, якія, напрыклад, як у Бабарыка, напрыклад, ну і іншыя. Гэта будзе не касацца, я не ведаю, трапіць яны ў гэту амністыю альбо не трапіць. Трэба глядзець, але калі ён гэта кажа, то амністыя будзе, гэта добра, гэта вызваліць зняволеных, не ведаю, палітычных зняволеных альбо не. Але, ну, гэта такое можа быць, будзе пісаць потым Еўракамісіі іншым, што вось глядзіце, я ж усім амністыю даў. Дарэчы, пасля гэтай нарады, калі ён казаў, што амністыя павінна быць іншая, міністр унутраных спраў Кубракоў
казав зусім або трошки про інше, що так званих терористів, екстремістів, як ви кажете, тобто політичних зняволених, це не буде дотичитись, але буде дотичитись певних категорій, ви некоторі, якби узгадали мільком, я просто зачитаю. Це неповногодове, це жарні жанчини, жанчини і самотні мужчини, які мають дітей в узрості до 18 років, пенсіонери, інваліди першої-другої групи, хворі туберкульозом, онкологічними захворюваннями, ВІЧ-інфіковані, ветерани бойових дій на території других держав, громадяни, які потерпіли від катастрофи на ЧАЕС, особи і льготні категорії громадян. У принципі, під ці категорії трапляє шмат політично осуджених. Там же інваліди, і онкологічно хворі, і діти, яких виховуються, і шматдітні. Чи, на вашу думку, політична воля є для того, щоб таких от категорій певної визволіць? Ну, напевно, з гуманітарного пункту гледження це правильний шаг був би, крок до того, щоб це зробити. Але там цікаву річ ви зачитали, що так само будуть визволятися ті, хто удільничав у діяннях на території інших країн, так? Так. Ветерани бойових діянь. Раней було, коли такое писали, там було там, наприклад, Афганістан і інше, а зараз так ну, нешто пишуть таке цікаве. Цікаво чому? Ну, єсть варіант, що білоруси удільничують некоторі на боку Росії, воюють ДНР і пізніше вертаються у Білорусь. Хоча по закону це заборонено воювати. Ну, ведаєте, що тут цікаво теж для тих, хто воював, які тут будуть некі справи кримінальні, треба теж буде глядіти. Але вельми цікаво, що і як буде гэта прописано, яка формулировка буде там, тому що ось гэта тенденція, коли не пишуть Республіка Білорусь, яна вельми тривожная. Тому що гэта некая така падрыхтоўка, што ў нас ёсць заканадаўства, якое напэўна адпавідае ну нейкім чынам некаторым імперскім краіне. Так вось навошта нешта новае пісаць, калі ёсць уже і напісана заканадаўства, не трэба іншае ўносіць. Ну цікава. Я додам ще одну категорію. Це так само громадяни Росії, так звані вагнеровці, які отримують білоруське громадянство і мають за собою многі з їх, принаймні, про це публічно говориться, різні злочинства. Я ще Кубраков говорив про те, що, у принципі, люди, які були осуджені по так званих терористичних чи екстремістських артикулах, то бок політичні, зняволені, могли звертатися до Лукашенка за помилуванням, ніякторі зверталися, ніякторі були розгляджені, але більшість не була визволена, тому що вони не проявили ніякого розкаяння. Скажіть ось у юридичній мові, що це таке? Як це можна вимірити некое раскаяние? Ведаете, что это необходимая умова, как отримать это помилование от президента, от комиссии по помилованию, наперше за все. А потом это ну, стверджает уже президент. Там треба писать, как ты там... Як не треба було робити, що ти тут сидиш, що тебе там нехто там навучав і так далі. Такое ёсць патрабаванне, калі ты там прызнаеш поўнасцю віну. Цікавы быў такі выпадак, помніце, калі сядзеў Мікола Статкевіч, яго таксама памілаваў уже амаль напрыканцы яго тэрміна Лукашэнка, але ён ніколі сваю віну не прызнаваў. І гэта вось такая практыка была раней. Зараз не ведаю, тому що гэтым заведує спадар Воскресенський, напевно. Вось. Але да, такое ёсць, як гэта вымірається, я не ведаю. Ну як там, карацей, калі ёсць там камісія, яны быў такі выпадак, ну, у прошлым годзе ўжо, калі яны выязджалі ў Відзьбу, у Віцебске, і там засідалі і з некаторымі размаўлялі. З тымі, хто пісаў гэтае прашэнне аб памілаванні, неяк там слухалі, напэўна, вось так гэта выміраецца. Я ведаю, што некаторыя там злоўжываюць гэтымі магчымасцямі. Хто-то там кажа, што можа дапамагчы, але як паказвае практыка, што, напэўна,
Памілаванне гэта такой ну палітычны крок, яго робяць ну нас на сустрач нейкім бенефітам, так скажам. Вот. Марія, а пока мы не бачым іх гэтыя бенефіты. І маё апошняе пытанне, вы два разы ўжо казалі пра тое, што прыбралі гэту фармулёўку паводле заканадаўства Рэспублікі Беларусь, а патлумачце вось людзям, ну такім як я, якія не разумеюць юрыспрудэнцыі нічога па сутнасці, якое гэта можа мець наступства? Мы разумеем небяспеку, што гэта можа быць, ну як бы прыбліжана да расейскай, ці што? Ну але што? Ну прыбліжана, ну і што? Ці гэта можа мець менавіта юрыдычнае наступства? Ведаеце, што перш за ўсё гэта знак такі, што тут нема такого, ну, нигде не пишет, что это законодательство Республики Беларусь, какое же это национальное законодательство, о какой национальности тут можно сказать, о какой независимости и так далее. Я лечу, что это такое, мы можем это не оценивать так, что это может свечить об том, что гэта там на руку будзе там Расіі или некаму іншаму, але с пункту гледжання юрыста гэта вельмі цікава, таму што гэта робіць сістэмна з усіх правых актаў, выкрэсліваюць назву законодаўства Республікі Беларусь, пакідаюць толькі законодаўства. Навошта? Мы увогалі там краіна, якая сама самастойна жыве, навошта выкрэсліваць Республіку Беларусь? Я ну, не ведаю. С юридичной техники это не имеет никакого сенсу, только как сделать нечто простей, как было не соединять с нечем, я не знаю, например, так. И самое-самое короткое опошнее, скажите, а вот люди, которые выходят по амнистии, ці там есть после этого некие полные умовы, что их за самое дробное порушение, або там некую неявку означаться снова могут скутко посадить? Какой их статус после вызволения? Ну, гэта будзе крацей. Ніхто не пагашае ніякую судзімасць у іх, і таксама у них будзе прэвентыўны нагляд. Яны павінны хадзіць таксама да інспекцыі, адзначацца, шмат працы будзе ў інспекцыі. Ну, я так лічу, што ну, яны вымушаны будуць шмат працаваць. У іх таксама будуць умовы, якія будуць прапісаныя, ім будуць казаць, што можна, што нельга рабіць, куды можна хадзіць, куды не. Іх таксама могуць правяраць уначы, у дзень, правяраць, дзе ты там працуеш, у якой час ты павінен працаваць. У нас не павінна быць тых, хто вызваліўся і не працуе. Вось. Ну, гэта наступствы такія, што я не ведаю, як гэта тут сказаць, што брат будзе глядзець за табой. А як доўга? Інспекцыі. Ну так. Ці доўга ён будзе глядзець? Пока судзімасць не будзе пагашана, у некаторых гэта 2 гады, у некаторых 5. Ну, па цяжкім статтям, напэўна, не будзе ніякай амністыі. Але ну, таксама цікава, як гэта будзе працаваць. А будуць они пісаць што-небудзь пра спецпроизводство? У вас цікава. Паглядзім і абавязкова вас запросім на такі чарговы эфір. Дзякую вялікі. Я нагадаю нашым гледачам, што сёння маёй госці была прэзідэнтка Беларускай асацыяцыі адвакатаў правоў чалавека. А для вас у працы працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Дзякую за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.